Вікторыя адкрывае для вас свае дзверы. І наша сустрэча прысвечана адной з самых важных каштоўнасцяў чалавека, найвялікшаму скарбу — роднай мове. Міжнародны дзень роднай мовы па ініцыятыве ЮНЕСКА адзначаецца 21 лютага з 2000 года з мэтай захавання і развіцця моў, якія знаходзяцца на грані знікнення. На зямным шары існуе каля 6 тысяч моў, палова з якіх набліжаецца да гэтай мяжы. На думку спецыялістаў, мова знаходзіцца пад пагрозай знікнення тады, калі ў грамадстве ёю перастаюць карыстацца, перастаюць вывучаць больш за 30% дзяцей. Па дадзеных ЮНЕСКА, пад пагрозай знікнення на сённяшні дзень знаходзіцца каля 50 моў. Пімен Панчанка пісаў: «Кажуць, мова мая аджывае век свой ціхі, ёй знікнуць пара. Для мяне ж яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара». Родная мова шмат не патрабуе. Калі хоць палова з тых 47% людзей, якія падчас апошняга перапісу насельніцтва назвалі роднай мовай беларускаю, задумацца пра яе лёс, значыць, не ўсё страчана, значыць, будзе жыць наша родная мова, і будзем мы, беларусы, людзьмі звацца. Дык не дадзім загінуць нашай жывой, непаўторнай, з паданняў і казак статканай, вобразнай, вольнай, спеўнай, цудоўнай, роднай беларускай мове. Янка Сіпакоў пісаў: «Нібы маці берагчы працаўніцу нашу мову, бо яна жыцця зачын і пачатак новай». І так, дзея першая. Класікі пра родную мову. Як ты дорага мне, мая родная мова, мілагучная, звонкае, спеўнае слова. Ты калісьці з калыскі мяне падымала і вучыла бацькоў на руках гаварыць. У жыцці маім слова найпершае — мама. І цяпер для мяне сама міла гучыць. Я па літарах родных вучыўся чытаць. І буквар для мяне быў жыцця палавінай. Быў шчаслівы я роднаю мовай сказаць. Першы раз: «Беларусь, мая сонца краіна». І цяпер для мяне ты з усіх прыгажэй. Хоць я ведаю, мову на свеце нямала, і з усіх песняроў мне мілей і бліжэй роднай мовы пясняр, неўміручы Купала. А задумае вораг з далёкага краю апляваць, адабраць, знішчыць мову маю. Не дазволю, не дам, не прадам, не змяняю. І да смерці за волю тваю пастаю. Сцвярджаюць гісторыкі і мовазнаўцы, што паступова сціраюцца грані нацый. Нібыта, як перажытак, аджыць павінны, абавязкова. Словы: мова маці маёй, беларуская мова. Што мне, як імя ўласнае, блізкае і знаёмае, што па жылах маіх цячэ, і сонным сажом, і нёманам. Я чакаў часіну сябрыну людской, але не схаджуся, што родныя мовы людской былі на рэбені чалавецтва, якая ў вечнасць плыве, акіянам вечнасці. Галеюць увосень гаі касмачы. Па вясне расціскаюць лісты свае кулачкі маладыя. Калі нават мова мая замаўчыць, то не зробіцца мёртвай латыню. Словы, дзе кожны гук азяблай сініцай цінькае, не стануць тэрмінамі медыцынскімі. Гэтыя словы павінны вывучыць будуць нанова. Каб даведацца, як Русь моя белая. Ад вясновай наквіці і касцей няпрошанай набрадзі. З-пад чарапастых свастык. Вольнай воляй сваёй даражыла. Як з братамі і сёстрамі шчыра дружыла. Калі мова мая ульецца у агульны людскі акіян, Пацячэ ў ім, стрыманая, цёплым гальфстрымам. І будзе мне сэрца грэць кожным ашчаджаным словам. Бо як жыта спрадвечная, Беларуская мова! І льняная, і жытнёвая, сялянская, баравая у казачнай красе. Старажытная, ты самая славянская, светлая, як травы ў расе. Вобразная, вольная, пявучая, Мова беларуская мая! Дратавалі, здзекаваліся, мучылі. Ты жыла і ў працах, і ў баях. Пра цябе, як сонечная дзіва, і Купала, і ўсе мы снілі сны. Ад цябе, ласкавы і праўдзівы, адракаюцца цяпер твае сыны. Пра народ мой, цярпялівы, працавіты, помняць партызанскія лясы. Хто за намі? Пакаленне прагалітых? Халуёў я чую галасы. Я спяваў пра жыта і пра жаўранкаў, ненавідзеў акупантаў і прыгнёт. А сягоння велікадзяржаўнікаў, што разбэсцілі вялікі мой народ. Навучылі не рабіць, хлусіць і красці. Дзеці ў школу з іншай моваю бягуць. Я хацеў, нашчадкі, вас праклясці. Ды люблю сваю зямлю і не магу. Яны даспадобы мне, хай старыя, не толькі гучанне хвалюючы змест. Як многа гавораць мне назвы такія. Мінск, Пінск, Брэст! Калі паразважыш, не цяжка дазнацца, бо сведчаць на ўсю неабсяжную шыр, што продкі любілі спакойную працу. Шклоў, Клецк, Мір! А вораг находзіў, бязлітасна білі, трываць не хацелі абразы і слёз. І разам з бярозаю катаў тапілі. Ціш, Друнь, Сош! Дзяды і бацькі нашу мову стваралі, каб звонка звінела, была як агонь. У сёлаў імёны, як гукі цымбалаў. Плонь, Струнь, Звонь! А скажыце, будзь ласка, прагучалі вершы, якіх паэтаў з мінулага? Прагучалі вершы паэтаў Ніла Гілевіча «Родная мова», Рыгора Барадуліна «Мая мова», Ніна Панчанка «Беларуская мова» і Петруся Броўка «Роднае слова». А зараз, паважаныя сябры, для вас выконваюць музычны твор Ігара Лучанка «Спеў дубраў» на цымбалах навучэнцы Гродзенскага музычнага каледжа Саўко Юлія і Маладзіла Вольга. Шлях да роднай мовы. Беларускае слова. Яно нібы зіхатлівы праменьчык, пераліваецца вясёлкавымі колерамі на небасхіле сусветнага міжмоўя. Здаецца, няма больш мілагучнай і зразумелай мовы, чым наша, беларуская. Пра гэта сведчаць творы не толькі вядомых паэтаў, але і нашых, гродзенскіх. Слухаць і чытаць іх — надзённы шлях да роднай мовы. Надзейны шлях да роднай мовы. Верш Людмілы Шаўчэнка так і называецца: «Шлях да роднай мовы». Доўга я ішла да роднай мовы, праляталі птушкіны гады, не змарную праўдаю размовы, рускамоўнай я была заўжды. Толькі беларуская старонка не цуралася сваёй дачкі, то спяваў жаўрук мне ў небе звонка, то краналі сэрца васількі. Ах, які прывабны і знаёмы кут, дзе нарадзілася, расла, шапаціць лістотай клён, ты дома. Тут, ля Гродна, змалку ты жыла. І аднойчы, росным майскім ранкам, закаханая ў любы край, я пачула, седзячы на ганку, ціхі голас сэрца: «Заспявай! Напішы пра Коласа, Купалу, пра сваю айчыну напішы, пра людзей прыгожых, іх нямала, беларускім словам раскажы». Расцвіла нарэшце мара кветка, светлым гімнам у душы гучыць. Я услаўляю мову, я паэтка і хачу заўсёды ёю быць. Для вас спявае вучаніца гімназіі нумар 5 Святлана Тарасевіч. Песня «Чыстая, як сляза». Родны край, нібы рай, маніць нас кожны час, да сябе заве пяшчотна зноў і зноў. Край азёр аж да зор падымаў і ўзвышаў, праз вякі і ліхалецці вёў сыноў. Вау, чыстая, як сляза, светла, ніби сонца промні, продкаў маіх зямля. Вельмі сваю заўсёды помні, ты ў мяне адна, сэрцу такая дарагая, чыста белая, шчырая, добрая, святая. Водар траў нас яднаў з веку ў век чалавек, чэрпаў мудрасці крыніцу і спакой. Мірна жыць, не тужыць, край бацькоў не згубіць, запавет пра вечны помнім мы з табой. Вау, вау, чыстая, як сляза, светла, ніби сонца промні, продкаў маіх зямля. Веліч сваю заўсёды помні, ты ў мяне адна, сэрцу такая дарагая, чыста белая, шчырая, добрая, святая. Вау. Чыстая, як сляза, светла, ніби сонца промні, продкаў маіх зямля. Веліч сваю. Сваю заўсёды помні, ты ў мяне адна. Сэрцу такая дарагая, чыста белая, шчырая, добрая, святая. Зараз запрашаем прачытаць свае вершы нашых гродзенскіх паэтаў Браніслава Ермашкевіча, Тамару Мазур і Вікторыю Смолка. Па чарзе. Мінула нямала клапотных стагоддзяў, каб матчыну мову цяпер шанаваць, каб кроўнае, роднае слова сягоння узнёслую песняй змагло загучаць. Я мову сваю хачу мець надзвычайнай, ды гнуткаю, здольную адаптаваць паводле свайго з-за мяжы пазычання, каб стану сучаснаму адпавядаць, уносіць у правілы новыя змены і з літаратурою сувязь трымаць, па духу народную быць адпаведна бруістай крыніцай, пяшчотна гучаць, вясёлкай чароўнай свяціцца вясенняй, адчуць яе колер я сэрцам паспеў, быць слову, быць наспеву сугучнай, птушынаму сёння, каб заўтра навек зацвярдзіць гэты спеў. А пажаданні нам пакінуў сам Францішка Багушэвіч. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмерлі. Паэтэса Тамара Мазур, я яшчэ раз. Для мяне асабіста свет музыкі непарыўна, свет паэзіі непарыўна звязаны са светам музыкі. Я хачу, Мацней гавары. я хачу вам прачытаць верш «У свеце музыкі». У свеце музыкі твая душа, у свеце музыкі тваё багацце, табе наканавана прачынацца тут, на зямлі, і ў момант вырашаць, сабою быць ці ценем заставацца. Сабою быць зусім непросты шлях, ён падуладны кемлівым і строгім, з'ядноўвае шырокія дарогі, раскідваючы росы на палях, паказвае святло для многіх. У свеце музыкі прастор і рух, яго адчуй аднойчы, каб засвоіць, як не зрабіцца лішнім ці ізгоем і ўмацаваць свой неўтаймоўны дух у свеце музыкі жывой, не зброі. Вялікі дзякуй. Вікторыя Смолка. Для мяне родная мова такая ж любімая, як мая мама. І я адчуваю родную мову як малітву. І хачу прачытаць для вас два вершы. Хай гучыць на роднай мове казка. Пачытай, матуля, калі ласка, абдымі душой у кожным слове, хай гучыць любоў на роднай мове. Птушанятка соннае мілуе, галубіца ціхая, матуля, нада мной да самага да ранку. Паспявай малітву, калыханку, благаславёны небам голас весні. Хай гучыць на роднай мове песня, хай звініць у срэбры зор высокіх, на прасторах блізкіх і далёкіх. І яшчэ адзін верш. Мая малітва. Далёкія і мілыя, пакуль сляза жывая, пакуль вясна імклівая, мая малітва з вамі на ўсіх пароўну дзелена, ратуе, спачувае, сагрэтая надзеямі. Калі гарыць пражытае і сэрца болем стомлена, мая малітва ціхая, як дымны птах над комінам, мая малітва верная, каючая, ахоўная, мая малітва спеўная, беларускамоўная. Дзякую. Я хочу сказать, что мы наш театр назвали именем Виктории. У нас театр называется «Виктория». И она у нас як символ, як муза наша, як эмблемка наша, молодая наша поэтесса. Виктория Смолка. Дзея трэцяя. Будзьма беларусамі. Наша мова, як крынічка чыстая, нібы дзень святочны, урачыстая. Наша мова родная, пявучая, годная, прыгожая, гаючая. Наша мова нібы сонца яснае, нібы зорка ў небе непагасная. Сувязь пакаленняў непарыўная, вечная, святая, незабыўная. Мову родную беражы, Мовай роднай даражы, мову родную шануй, мовай роднай не гандлюй, мову родную любі, на мове роднай гавары, мову роднай не кідай, мову іншым перадай, мовы не аддай на здзек, толькі з ёю жыві век. Дзякуй, дзеці. Думаю, усім нам будзе карысна памятаць гэтыя запаведзі, якія засталіся нам ад продкаў. Зараз вашай увазе п'еса «Усяму аснова родная мова». Данік сядзеў за сталом і спрабаваў напісаць сачыненне, якое настаўніца задала да міжнароднага дня роднай мовы. Трэба было патлумачыць беларускую прыказку. Усяму аснова родная мова. І з чаго пачынаць пісаць пра гэтую прыказку? Што пра яе пісаць? Ды яшчэ на беларускай мове. О, дзед, якраз ты мне і патрэбны. Сядай. Патлумач, калі ласка, прыказку. Усяму аснова родная мова. Добра, зараз патлумачу. Ну тады давай, хуценька напішам сачыненне, і я пабегу гуляць. Не-не-не, сачыненне ты сам будзеш пісаць, а я табе толькі так падскажу, ды на думкі навяду. Во! Не стагні, а ўяўляй. Ты нарадзіўся. Маці спявала табе розныя калыханкі, песні. Першае, што ты пачуў, родную мову, гаворку. Так? Ну, так. Потым ты пайшоў у дзіцячы садок, у школу. Там ты пазнаёміўся са сваімі першымі сябрамі, настаўніцай. З імі ты таксама размаўляў на беларускай мове, так? Так. Потым ты навучыўся чытаць, ведаеш вершы, размаўляеш. І тут родная мова, родныя словы. У кожнага народа свая родная мова. У нас беларуская, у украінцаў украінская, у немцаў нямецкая і гэтак далей. Ну, гэта я ведаю. Дык ты зразумеў, што ўсё на свеце пачынаецца з мовы. І мама, і сям'я, і дзяцінства, і радзіма. Таксама ёсць яшчэ адна такая прыказка. А ці ведаеш ты, мужык, Была напісана больш 500 гадоў таму назад. Так даўно? А хто яе напісаў? Так, яна была напісана даўно, а Францыск Скарына пераклаў яе на беларускую мову і выдаў. О, а я ведаю пра Францыска Скарыну. А раскажы мне яшчэ пра яго. Добра, сядай. Гэта вельмі умны чалавек, перакладчык, доктар, асветнік. Ён першы зразумеў, як важна чалавеку ведаць і паважаць сваю родную мову. Пра яе любоў да радзімы ён пісаў так: Звяры ведаюць ямы свае, птушкі ведаюць гнёзды свае, рыбы ў моры і ў рэках ведаюць глыбіні свае, пчолы бароняць вуллі свае. Так і чалавек, дзе нарадзіўся і ўскормлены, да таго месца вялікую ласку мае. А як гэта зразумець? Так і разумей, хто дзе нарадзіўся, вёсцы ці ў горадзе, туды заўсёды цягне, там усё мілае і роднае. Гэта ж радзіма! А як кніга называецца? Біблія! Гэта самая галоўная на свеце кніга. А яна цяпер ёсць? Так, яна захавалася да нашых дзён. Яе чытаюць і на сённяшні дзень. Гэта сусветная каштоўнасць, святое пісанне. А ці ведаеш ты, унучак, ёсць яшчэ такая прыказка: хто згубіў сваю мову, усё згубіў. А як гэта зразумець? А гэта разумець так: калі народ ці краіна страціць сваю родную мову, звычаі продкаў, абрады, народ забудзе сваю спадчыну, забудзе свае карані, пацярае сваю родную мову. А ты, унучак, роднай мовы ніколі не цурайся. Яе трэба любіць і паважаць. Зразумеў? Ага, зразумеў, дзядуля. Ну, дзякуй. Ну, тады я пайшоў, а ты пішы сачыненне. А зараз запрашаем аўтара гэтага твора Ганну Скаржынскую-Савіцкую. Прачытайце, калі ласка. Ну, я прачытаю свой любімы верш, які я прысвяціла малой радзіме. «Ручаёк». Я спытала ручаёк: «Ты адкуль бяжыш? Далёк, з-па-за лесу, з-па-за гаю, дзе дзяцінства ярка ззяе, песняй жаўруковай звонкай, поўняцца лугі, палеткі, каля рэчкі васильковай весяляцца дзеткі, а ў вянкі сплятаюцца жыта з василькамі, там шуміць і хваліцца лес баравікамі. Божая кароўка ў расе купаецца, павучок зялёны з матыльком вітаецца, у хусцінцы белай мама каля хаты, а на лузе косіць раніцаю тата. Мне б хоць на хвілінку ў родны дом вярнуцца і ў дзяцінстве светлым зноўку апынуцца». Усміхнуўся ручаёк ветліва, прывабна і да беражка майго падагнаў караблік. А зараз для вас спявае вучаніца гімназіі нумар 5 Аляксандра Фамянкова. Песня «Мілавіца». Бусин крыло нахилила поле, вечер пришел, тихо колыхалка и расцвела, звонко миловица над дорогой и любой сторонкой моей. Белая Русь, я твоя частинка, пуще твою, тонкая малинка. Рочак жывою вадой. Зоры глядзяць у крыніцы, край мой, мая мілавіца. Край мой, празрысты ад роз, ад промняў бяроз, зямля, дзе пачаўся мой лёс. Буду звенеть срэбра струнах гусні, будзе кружыць понад полем бусел, будзе з крыніц ліць вада жывая, мара мая, маці мая Беларусь. Зоры глядзяць у крыніцы, край мой, мая мілавіца. Край мой, празрысты ад роз, ад промняў бяроз, зямля, дзе пачаўся мой лёс. Мой лёс. Вы ведаеце, паважаныя сябры, для вас сёння чыталі вершы і нашых класікаў, і нашых сучасных паэтаў, і спявалі вучні гімназіі нумар 5 нашага горада Гродна. А выкладчыкі у іх, выкладчыца тэатральных дысцыплін Надзея Аляксандраўна Николаева. Николаева, да, а выкладчыца вакала — это Денисенко Алена Викторовна, якая вот там вот сидела, вставала. А я хачу да ўсіх вас, дзеці, звярнуцца вот такими словами. Дорогие дети, вельмі вас прашу, даражыце роднай мовай, так, як я ёй даражу. Кніжкі добрыя чытайце, песні звонкія спявайце, і танцуйце, і гуляйце, мовы век не забывайце, бо яна адзіная ў нас, як мама і тата, бо яна любімая в будзень дзень і ў свята. З ёю мы свабодныя, дужыя і годныя, з ёю мы народ у свеце. Беражыце мову, дзеці. Будзьма беларусамі, будзьма мову берагчы.